Згодна з дэкрэтам нумар 3 аб садзейнічанні занятасці насельніцтва ў нашым раёне створана пастаянна дзеючая камісія па садзейнічанні ў працаўладкаванні грамадзян. На працягу года праводзіцца яе пасяджэнне. На іх запрашаюць жыхароў горада і раёна, якія не былі занятыя ў эканоміцы краіны. Адно з такіх мерапрыемстваў прайшло ў Шклове ў мінулы аўторак. У пасяджэнні камісіі прынялі ўдзел галоўны спецыяліст управлення занятасці насельніцтва Камітэта па працы, занятасці і сацыяльнай абароне аблвыканкама Ірына Башарымова, а таксама спецыялісты аддзелу кадраў арганізацый і прадпрыемстваў горада. На мерапрыемства запрасілі жыхароў раёна, якія на дадзены момант не маюць сталага месца працы. Члены камісіі вялі з імі гутарку, падчас якой удакладнялі наяўнасць адукацыі грамадзян, апошняе месца іх афіцыйнай працы, прычыну звальнення, а таксама цікавіліся, на якую з вакансій яны хацелі бы і могуць прэтэндаваць. Кожнаму з прыйшоўшых было прапанавана некалькі варыянтаў для працаўладкавання і выдадзены накіраванні на працу. Сярод магчымых месцаў іх далейшай занятасці кіруючая кампанія холдынгу Магілёў Абллён, унітарнае камунальнае прадпрыемства Жылкамгаз, Райста, ПМК нумар 2, сельгаз арганізацыі раёна. У якасці альтэрнатывы беспрацоўным можна прайсці курсы перападрыхтоўкі кадраў, звярнуўшыся ў цэнтры занятасці для далейшага працаўладкавання па наяўных на біржы працы вакансіях. На пасяджэнні камісіі было адзначана, што кожнаму працаздольнаму чалавеку неабходна мець пастаяннае месца занятасці, бо гэта не толькі ўдзел у эканоміцы краіны, але і магчымасць для самого грамадзяніна жыць годна, матэрыяльна забяспечваць сябе і родных. І не варта баяцца змены звыклай занятасці, бо гэта можа адкрыць перад чалавекам новыя гарызонты. Таксама ў гэты дзень былі разгледжаны звароты грамадзян, якія падалі афіцыйныя дакументы з пацверджаннем занятасці. Адзначым, што калі вы або вашы родныя працуюць або вучацца ў Рэспубліцы Беларусь і за яе межамі, то ім неабходна пацвердзіць гэта дакументамі, з пералікам якіх можна азнаёміцца на сайце райвыканкама у раздзеле «Дэкрэт нумар 3. Алгарытм дзеяння» або па нумары тэлефона 78 212. Пасяджэнні камісіі па працаўладкаванні будуць праходзіць кожны аўторак як у Шклове, так і іншых населеных пунктах раёна.